Барбара Радзівіл Завіша з'яўляецца грамадска-палітычным дзеячам Вялікага княства Літоўскага. Адыграла важную ролю у палітычным і культурным жыцці дзятлаўскага рэгіёна. У Дзятлаве Барбара Радзівіл Завіша вядома як мецэнатка. Яна падтрымлівала будаўніцтва і аднаўленне важных грамадскіх і рэлігійных будынкаў. Нарадзілася ў сям'і Крыштафа Станіслава Завішы, ваяводы Менскага, і Тэрэзы Стышкевічаў. 4 снежня 1710 года выйшла замуж за Мікалая Фаўстына Радзівіла, які валодаў Здзецелам. Разам з мужам Барбара Радзівіл адбудавалі пасля пажару касцёл у шэсці Найсвяцейшай Паны Марыі ў Дзятлава. У часы бескаралеўя у 1733 годзе стала адным з ініцыятараў стварэння канфедэрацыі Навагародскага ваяводства, скіраванай супраць кандыдата на прэстол Станіслава Ляшчынскага. Сачыла за абраннем прыхільных да Радзівілаў дэпутатаў на Навагародскім, Слонімскім, Ваўкавыскім, Гарадзенскім і Лідскім сойміках. У 1736 годзе наведала Санкт-Пецярбург, дзе атрымала вельмі прыхільны прыём пры расійскім імператарскім двары. У пачатку 1740-х гадоў уступіла ў канфлікт з нясвіжскай лініяй роду Радзівілаў у справе спадчынных правоў на маёнтак Беліцы, Лідскі павет. Была адной з найбольш палітычна актыўных прадстаўнікоў роду Радзівілаў. У шлюбе мела 6 дачок і 8 сыноў.